Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні эфірны дзень, абмяркоўваем падзею Беларусі за яе межамі, абмяркоўваць будзем з маім шаноўным госцем, эканамістам Ярославам Романчуком. Добрый дзень, спадар Ярослав. Зміцер, прывітанне сябры. Ну што ж, беларускія ўлады, беларускі рэжым стрымаў сваё слово і на чарговы пакет заходніх санкцый адказаў жорстка і рашуча сваімі контрсанкцыямі. Вось пра гэтыя контрсанкцыямі, а дакладней пра любімы спадаром Ярославам схематоз, як ён кажа, мы зараз і паговорым. Але пачнем, давайте, можа быць, крыху здалёк, можа быць, з 5-го пакета санкцый. Я пачытаў ваш артыкул з гэтай нагоды, і вы даволі скептычна ацэньваеце ўздзеянне гэтых санкцый і 5-го і папярэдніх пакетаў на беларускі рэжым. Санкцыі такія, ну, ніякія, скажем так, ці ўсё ж таки беларускі рэжым знайшоў лазейкі і выхады, каб выскарцацца з гэтай сітуацыі? Ну, гэта санкцыі такія, і па сутнасці яны маюць шмат таго, што можна выкарыстаць рэжыму. Ведаеце, ну, трэба канкрэтна ацэньваць тыя альбо іншыя рашэнні па тым мэтам, якія яны ставяць. Калі мы бачым у санкцыям, першым, другім, там, трэцім гэтых пакетах усіх, канкрэтную мэту, звальненне палітвязняў, гуманізацыя сітуацыі ў Беларусі, прымушэнне беларускага рэжыму да дыялогу, ну, добра, першы, другі, трэці, пяты. Колькі яшчэ трэба? 10, 12, 15 гэтых пакетаў, каб гэта мэта была дасягнута. І глядзіце, 5-й пакет санкцый прыняты, і мы маем найбольш жорсткія ў гісторыі прыгаворы для Ціхановскага, там 18 гадоў такога яшчэ ўвогуле в гісторыі не было. Гэта, па сутнасці, з'яўляецца такім вот палітычна-інфармацыйным месседжам для тых людзей, якія менавіта такі рэжым санкцый уводзяць. Калі вы будете так рабіць, ну, тады, глядзіце, там 1000 палітвязняў ёсць, праз паўгады будзе 2000. Ну, глядзіце, гэта вы робіце, кажа беларускі рэжым. А еўрапейцы быццам гэтага не заўважаюць, таму яны робяць усё як пад капірку. Вось, і той факт, што вот скандал з калійнымі угнаеннямі ў Літве і просто гандаль электраэнергіяй з Украінай і вось такія, ну, памяркоўнае стаўленне да сітуацыі з іншымі таварамі, і нават той рэжым, які быў уведзены сёння з пункту гледжання санкцый на еўрапейскія тавары беларускім рэжымам, гэта ўсё запрашэнне да таго самага схематозу, які вы згадалі. Вось, і таму, бачачы на ўсю сітуацыю, альбо, ведаеце, шашачкі, альбо ехаць, альбо вы гуляеце гэты пінг-понг такі, і людзі ў вязніцах, людзі страдаюць, людзі не маюць ніякай перспектывы, альбо вы нешта змяняеце. Тут альбо ў іншы бок, а ў той або іншы бок. Мы з вами размаўлялі, альбо вы робіце так, што за паўгады будзе вялікі жорсткі ціск на рэжым, альбо вы ўвогуле гэты ціск адпускаеце. Вось такая сітуацыя. Давайте, да, все ж таки, да, калі мы уже анансавалі, што пройдземся по схематозу, вы можете опісаць, якім чынам беларускі рэжым, ці там, я не ведаю, кампаніі, нейкія структуры, якія падпарадкаваныя беларускаму рэжыму, здолелі абысці існуючыя ўжо санкцыі? Ну, калі написано, напрыклад, да санкцыі пачынаюць дзейнічаць на новыя контракты. А калі закончыцца старыя, ніхто не ведае. Калі ёсць розныя дзіркі, там гэтыя тавары можна, гэтыя тавары нельга. Памятаеце, у 2010 годзе, калі было там скандал з распушчальнікамі, разбаўляльнікамі, зноў гэта па сутнасці былі нафтапрадукты, там капалі нешта ў цыстэрны і па дакументам вывозілі ўжо іншыя хімічныя тавары. Так што тут, калі, як кажуць, такая творчая падыход да дакументаў, да тавараў, і можна купіць там таможаннікаў,
пагранічнікаў, чыноўнікаў, то гэта вельмі лёгка абыходзіцца. Робяцца фірмы пракладкі, мяняецца юрыдычныя асобы, вводзяцца нейкія расійскія альбо офшорныя структуры, тавары на паперы адні, а ў рэчаіснасці іншыя. Той схематоз, які быў напрацаваны беларусамі разам з расейцамі праз 2014 года, апошнія 7 гадоў, калі санкцыі таксама Расія ўвадзіла, гэта той досвед, гэта тыя нематэрыяльныя рэсурсы, якімі карыстаюцца і беларускія схематознікі, таму што яны з'яўляліся часткай гэтага. Сёння просто будзе крыху іншыя схемы. Ведаеце, як таксама быў час забаранілі для прадпрымальнікаў таргаваць там, гандляваць нейкімі таварамі, у Польшчы нельга было ездзіць. Прыйшлі людзі, сказалі: ну, давайте вы нам спісы, давайте тых тавараў, якія вы будете, вы хотели вось купить, и мы вам это все будем доставлять. И схема пачала працаваць. Таким чынам, ёсць фармальныя працэдуры, фармальная інстытуцыя рашэння, а ёсць рэчаіснасць, ёсць жыццё. Вось жыццё показывае, Лукашенко і рэжым арыентуецца менавіта не на тое, што на паперы, а тое, што ў рэальным жыцці адбываецца, на тое, што на саму рэч эканоміка вось у лепшым стане, чым можна было спадзявацца, калі гэтыя санкцыі ўводзіліся. Тым больш логіка была такова: мы вводзім санкцыі, і гэта, глядзіце, будзе, не будзе грошаў у бюджэце, будзе ціск на курс, будзе ціск на банкі, будзе ціск на гандаль, а тыя лічбы, якія мы маем за 10 месяцаў, яны радыкальна адрозніваюцца ад таго, што дэкляраваліся альбо што мелася на ўвазе еўрапейскімі, амерыканскімі староннікамі санкцый. Калі гэтага не было, гуманізацыі няма, уплыву кароткатэрміновага на эканоміку няма. Ёсць схематоз расійскі, беларускі, які дзейнічае праз банкі, якія дзейнічае праз гэтыя сумесныя структуры логістычна-фінансавыя. І яны даўным-даўно інтэграваліся. І таму, калі мы гэта будзем выносіць за скобки і ігнараваць, то наш аналіз альбо наши рэкамендацыі нашим партнерам з Заходу будзе зноў хібныя, тому што мы спадзяваемся на то, што некалі там, ці мы гэтага хочам з пункту гледжання гуманізацыі альбо вызвалення палітвязнаў. Я вось не пагаджаюся з таким пунктам гледжання, таму кажу, што калі няма палітычнай волі ў Еўрапейскага звязу і Злучаных Штатаў змяніць фармат санкцыяў, а яго відавочна няма, вот пару тыдзень таму меў магчымасць размаўляць з прадстаўнікамі адной з вядучых партыяў альбо з палітычных сілаў Еўрапейскага звязу. Они казалі, што па сутнасці ўсё зводзіцца да таго, што мы баімся Расіі. Расія вельмі моцная, Расія ядерная зброя, яна можа атакаваць, а можа зняць, просто схапіць Беларусь, і гэта пункт гледжання заходняй Еўропы. І таму вось мы ў такім рэжыме будзем працаваць з такімі вось санкцыямі, якія быццам пасылаюць палітычны нейкі інфармацыйны сігнал, але Лукашенко больше яму не трэба, тому што ён кансалідуе не толькі там сваіх 25-30% сваіх паплечнікаў, але тыя 35-40% адшчыплівае ад шэрай сферы, якія не за дэмакратыю і за свабоду, а якія за добрае жыццё, за стабільнасць, за тое, каб іх не чапалі. Калі мы кажам ўсё ж таки пра арганізацыю гэтых схематозаў, ну ўсё ж таки я так разумею, што асноўны паплечнік у гэтых схематозных схемах у беларускага рэжыма гэта рэжым расійскі. Што адзін, што другі рэжым аўтарытарны, ну ці дыктатарскі, як каму больш падабаецца. І безумоўна, што у такой сітуацыі немагчымыя такія, ну, скажем так, схемы контрабандныя, ну, як у ЗША ў часы сухога закона, калі кожны на сваю страх і рызыку мог такі стаць бутлегерам. Тут гэта крышуецца наколькі ў высокіх кабінетах? Ну, крышы высокіх кабінетаў і схемы гэта одно і то ж. Гэта не то, што в Амерыцы былі там Лакі Лучіано было, альбо Аль Капоне, альбо іншыя лідары мафіі, якія таксама 10 гадоў гэтым займаліся, пакуль там федэралы нешта зрабілі і то з пункту гледжання падаткаў. Тут ФСБ, ОПГ гэта одно і то ж, беларускія ўлады таксама і крышавальнікі, Белтамож-сервіс, Временная група, таксама гэта тыя структуры, якія па сутнасці кіруюцца з аднаго цэнтра. Гэты цэнтр называецца ЗАО Беларусь. І гэта відавочна, гэта не змяняецца 10-15 гадоў, таму ў сітуацыі, калі
вось ёсць такія абмежаванні, гэта просто падарункі под ёлачку для менавіта гэтых людзей. Іх паслугі стануць даражэйшымі, яны яшчэ больш заробяць, тому што ж рэнта працаваць у шэрай сферы, яна безумоўна вышэйшая, чым вось прыбытак з дзейнасці у белай эканоміцы. І гэта ўсё разумеюць, ведаце, расейцы за 7 гадоў таксама не адчулі нейкім там сур'ёзных наступств санкцыяў. Вось тым больш гэта дазваляе і расейцам, і беларусам, гэтым схематознікам яшчэ зарабіць больш грошай, потым прыдбаць за грашы актывы беларускія, і потым просто сказаць, ну добра, потым уже мы будем рабіць нейкую там гуманізацыю. Так што вось тое, што адбываецца, па сутнасці гэта стварэнне умоваў для таго, каб гэтыя людзі ў рэжыме нават сакрэтнасці назапашвалі грошы і потым скупалі актыва быццам для таго, каб процістаўляць санкцыйнай агрэсіі захаду. Вось яны і маюць гэта, вось і ўсё гэта вайна. Быццам нешта здарыцца ў наступным годзе, там дэфіцыт бюджэту, альбо будзе там дэвальвацыя, дэвальвацыя ў гэтым годзе, і скажуць, ну гэта, ведаеце, мы змагаемся, вот прастаялі, трэба крыху і пацярпець. Так што мы даем не толькі эканамічныя вось некія чыннікі для таго, каб багацела гэта вось беларуска-расійскі схематоз, а таксама дапамагаем ім потым стаць уладальнікамі самых значных беларускіх актываў. І гэта пагроза безумоўная для нашай не толькі эканамічнай, але также нацыянальнай суверэнітэту, нашай незалежнасці. Атрымліваецца, што дзякуючы гэтым санкцыям, калі звычайныя беларусы будуць па выніку, ну хутчэй за ўсё так і будзе, калі санкцыі далей будуць працаваць, не можа это ўсё працягвацца, будуць бяднець, то на заходніх санкцыях дразды і калядраздоўскія структуры будуць толькі багацець, і чым мацнейшыя санкцыі, тым хутчэй яны багацеюць. Гэта логіка ўсіх таталітарна-аўтарытарных рэжымаў. У кожнай краіне 1-3% праўладных структур альбо людзей, яны багацеюць. Розніца паміж самымі багатымі чыноўнікамі, віп-распараджальнікі чужога і звычайныя беларусы ім будзе расці. І ведаеце, яны умеюць хаваць грошы, яны хаваюць грошы праз сваіх там кліентаў у Афрыцы, у арабскіх эміратах, у арабскіх краінах, у Кітаі нават. Вось, а потым, калі будзе уже там перамовы, адліга, тады скажуць, ну добра, трэба скупаць. Вось, і ведаеце, як гэта было з беларускай там нацыянальнай высокатэхналагічнай кампаніяй, якія там прыйшла з офшораў разам з кыргызстанскім капіталам быццам нясці высокія тэхналогіі. І вось гэта тыповая схема, якая будзе выкарыстоўвацца беларускімі расійскімі структурамі для таго, каб скупаць беларускія актывы. Бачыце, сёння ўжо расійскія банкі актыўна працуюць для таго, каб прапанаваць свае паслугі беларускім прадпрыемствам, тыя ў даўгах зноў будуць купляць і фактычна і метафарычна лаяльнасць гэтых самых дырэктароў, і за год-два колькасць людзей, які будзе лаяльна служыць менавіта гэтай вось схематознай групоўцы, будзе значна павялічана. І потым Лукашенко альбо ён будзе ўжо не такім чыннікам, які будзе ўплываць, і можна нават стварэнне нейкага іншага цэнтру, які ўжо будзе зусім інакш рэагаваць на паводзіны Лукашенка ўжо ізнутры краіны, маючы значна больш эканамічных інструментаў. Таму што калі мы бачым сёння, што заробкі там у Беларусі выраслі ў далярным таксама эквіваленце, і пенсіі падрастаюць, нават гэта можна ігнараваць там ту же інфляцыю, таму што кажуць, што гэта амерыканцы, гэта вось прынеслі нам, гэта не наша інфляцыя. Але мы бачым, што прадпрыемствы таксама зарабляюць грошы, яшчэ няма відавочных банкрутстваў з нагоды санкцыяў, тады ну вось гэта вельмі небяспечны накірунак, куды рухаецца наша краіна. У сваім аналітычным матэрыяле, аналізуючы вынікі санкцый і апісваючы схемы, якія там ствараюцца для абыхода гэтых санкцый, там аўшоры, змена юрыдычных адрэсаў кампаній і так далей, вы пішаце: у Беларусь актыўна заходзяць расійскія банкі, яны прапаноўваюць не толькі свае плацёжныя фінансавыя інструменты, але гэтак жа праводзяць нягласны аўдзіт беларускіх актываў. Что это значыць?
Значыцца, калі, напрыклад, нейкае прадпрыемства звяртаецца да банку за крэдытам, яно прадстаўляе баланс. Вось, баланс – гэта размова прадстаўнікоў прадпрыемства з прадстаўнікамі банку. Гэта прадстаўнікі банку, яны могуць зліваць інфармацыю, даваць і далей у Маскву. І такім чынам фарміруецца гэта такі сацыяльны капітал паміж чырвоным дырэктаратам беларускіх прадпрыемстваў, канцэрнаў, холдынгаў, якія таксама жывуць не забагата, бачаць, як жывуць расейцы. Вось і, безумоўна, як кожны там генерал або палкоўнік, маёр, які марыць расійскіх заробках, яны значна вышэйшыя, так і гэтыя чырвоныя дырэктары, іх вельмі лёгка сёння скупіць менавіта праз такія схемы. І вот аўдыт гэта значыцца, што яны, расейцы, вельмі добра будуць ведаць, якія там вельмі мягкія ёсць пункты у беларускай структуры банкаўскага капіталу, прадпрыемстваў, прамысловасці, сельскай гаспадаркі, і будуць прапаноўваць стейкхолдерам менавіта тыя схемы, ад якіх адмовіцца будзе вельмі складана. Ведаеце, там, як кажуць, не ввадзі в искушение. Вось гэта вось спакуса, яка будзе праз грошы, праз крэдыты, праз, напрыклад, нейкія, вось, я не выключаю, што шмат беларускіх прадпрыемстваў альбо менеджераў будуць запрошаны на удзел расійскіх прадпрыемстваў, каб яны там працавалі. Гэта такі, skill drain. Это калі гэтыя навыкі і веды будуць выкарыстоўвацца у расійскіх канкурентаў з беларускімі прадпрыемствамі. Так гэта вось не только гэта такая гібридная, не вайсковая аперацыя, але гэта, безумоўна, аперацыя по паглыненню, по аслабленню інтэлектуальнага кіраўнічага патэнцыялу нашай краіны. Наш глядач под нікам Максим пытаецца, чаму Ярослаў не кажа аб тым, што эфект ад санкцый наступіць пазней. Пра гэта кажуць усе эксперты, апроч Ярослава. Ярослав. Вось калі шановны Максим пачытае мой артыкул, там вельмі добра сказана санкцыі, якія прыняты да сёй пары. І, безумоўна, 22 год будзе годам, калі вось ад санкцыяў значна большы будзе эфект. Але які ён будзе? Ці гэта санкцыі будуць вось такімі, што ніхто нічога не купляе? Ведаеце, я казаў пра Нямецчыну, што яна купляе гэта 1 мільён тонн нафты. Вось яна купляць не будзе. А ці гэта самая нафта не трапіць да Нямецчыны праз расійскія кампаніі, мы не ведаем. Вось гэта адказ на пытанне, ці яны будуць купляць, ці проста фармальна не будуць з Беларусі купляць. Потым сутычыцца ўгнаенне. І вось мы не ведаем, якія лагістычныя ланцужкі будуць выкарыстоўваны для таго, каб гэтым гандляваць. З пункту гледжання іншых тавараў. Так што, безумоўна, 22 год будзе годам значна больш цяжкім для рэжыму. Таму вось яны падаткі павышаюць, вводзяць падаткі на кватэры, на прадпрымальнікаў таксама павышаюць падаткі. Мінфін назапашвае коштаў, глядзім мы на стан бюджэту за 10 месяцаў, гэта стан бюджэту, які мае гэта там 5-7 мільярдаў рублёў у загашніках, каб выкарыстаць, для таго, каб там у грудзені ўсё выкарыстаць снежані потым альбо на пачатку года. А калі мець нейкую падушку бяспекі, таму што спадзявацца на расейцаў таксама Лукашенко разумее небяспечна. Так што санкцыі ў наступным годзе будуць дзейнічаць больш актыўна, таму што яны пашыраюцца. Але зноў, калі мы маем на мэту, і гэта я зазначаю, калі мы прымалі гэтыя пакеты, калі з пункту гледжання аўтара такога падыходу, мягкіх, дзіравых, такіх вось запрашаючых да дыялогу, калі яны пачнуць дзейнічаць, і з пункту гледжання іх аўтараў прымусіць Лукашенка да гэтага самага дыялогу і да таго, каб звольніць людзей з турмы. Таму, ведаеце, яшчэ 1 год вось такіх санкцый, так я кажу, я можа з тых 1000 альбо 2000 палітвязняў, шмат хто нават можа памерці. А гэта адказнасць. І таму, калі мы бачым там доўгатэрміновую перспектыву там 10 гадоў, тады гэта адзін падыход. Я думаю, што можна ў гэтым сэнсе змяніць тактыку і крыху інакш падысці да гуманітарнага пытання. Тым больш ёсць гэтае пытанне, якое падымаецца заўжды, санкцыі, а расійскі след. Як потым ты пазбавішся ад таго, выканеш расійскі схематоз беларускай эканомікі, гэта вельмі складана зрабіць. Гучаць жа ўжо абяцанні, што 6-й пакет санкцый будзе ўжо сапраўды жорсткі. Вось, можа быць, без таго, на што вы наракаеце, без дзірак і ўсяго астатняга.
Ну, ведаеце, вот будзе альбо не будзе, колькі 6, 7, 8, колькі гэтых пакетаў павінна патрэбна, але зноў, якія бы пакеты не былі. Застаецца расійскае лобі, якога нельга ігнараваць. Тое, што робіць Расія ў Заходняй Еўропе і Злучаных Штатах, таксама гэта частка менавіта ацэнкі агульнай. Глядзіце, што Байден робіць з Украінай. Гэта скандал, і мы не можам гэтага, ведаеце, калі нават пра Украіну размаўляюць Пуцін з Байденам без Украіны, калі мы бачым, колькі VIP-палітыкаў Еўропы працуюць у расійскіх карпарацыях, вы думаеце, нехта будзе размаўляць про Беларусь з Беларусью, і не будзе размаўляць з Пуціным. Я вось вельмі часта ўжо чую гаворку з еўрапейцамі, размаўляю, што ну, Беларусь, уже гэта вырашаны кейс, гэта ўжо Расія де-факто. І гэта вельмі вялікая небяспека, і з гэтым нешта трэба рабіць, таму што, ведаеце, 6, 7, 8, усё роўна гэтыя таксічныя сувязі Крамля з Заходняй Еўропай, з Амерыкай, на жаль, не парушацца за год, за два. І зноў, калі вы прапануеце гэты рэжым, вы гэтыя санкцыі у той альбо іншай ступені альбо будуць ігнаравацца, альбо зноў яны будуць дзіравымі, альбо іх можна будзе абыходзіць. Расія, якая відавочна з'яўляецца агрэсарам, яна што, атрымала санкцыі, якія пазбаўляюць альбо стрымліваюць гэтага агрэсара? Не. А чаму вы думаеце, што з Беларусі будзе інакш? Давайте вернемся да контрсанкцый, якія размову пра якія анансаваў на пачатку. Ось гэтае рашэнне, ось гэтыя контрсанкцыі, што з імі не так? Ну, контрсанкцыі зноў гэта запрашэнне да схематозу нашага любёнага, таму што, ведаеце, каму і колькі даваць, з якіх краінаў прымаць, якія тавары, па якой цане, па якіх схемах, як плаціць, усё гэта будзе вырашаць чыноўнікі. Яны будуць вырашаць, хто мае права купляць, хто мае права завозіць. Ну, а зноў, калі будуць ісці фуры, то у адных месцах іх будуць прапускаць, таму што будуць свае людзі, як гэта было, напрыклад, на граніцы Беларусі і Расіі. І зноў, як мне казалі, калі фуры ёсць па каналам, якія крышуюцца ФСБ ў Маскве, іх ніхто не чапае. Калі гэта там нейкія іншыя палкоўнікі іншых сілавых структур з Масквы, таксама не чапае. Ну, а калі нехта там з Бярэсця, Гародні, альбо там з іншага горада вырашыць таксама зрабіць свой маленькі схематоз, ну, таго арыштуюць, пасадзяць і скажуць: «Во, глядзіце, мы супрацьстаім гэтай кантрабандзе». Так што тут нічога, акрамя менавіта гэтага схематоза, няма. І глядзіце, пра тыя тавары, якія безумоўна патрэбны беларускім прамысловым прадпрыемствам, інвестыцыйныя тавары, машыны, абсталяванне, роботы, таксама санкцый на гэта няма. Але глядзіце, калі, напрыклад, нехта з Еўрапейскага звязу скажа, Нямецчыны, Швайцарыі скажа: «Видите, мы маральную падтрымку тым прадпрыемствам аказваем, якія падпалі пад санкцыі, і не будзем прадаваць беларусам менавіта гэта». І што? Што зробіць МАЗ, што зробіць трактарны завод, што зробіць іншыя прадпрыемствы, у прадукцыі якіх шмат менавіта тавараў, камплектуючых альбо суравіны з краінаў Еўразвязу. Яны, вот што будзе рабіць? І вось гэта пытанне, якое просто, бачите, вось, якое просто стаіць і просто дае нам магчымасць ацаніць менавіта тыя санкцыі, якія вводзіць беларускі ўрад. Гэта просто такі здзек і запрашэнне да спроба карупцыі таксама тых людзей, якія жывуць у Еўразвязе. Ну і можа быць такое банальнае пытанне, але ўсё ж такі, хто на гэтых контрсанкцыях найперш заробіць? ЗАО «Беларусь», схематознікі, канцэрны, дзяржаўныя прадпрыемства, также сілавікі. Ведаеце, у нас ёсць такая манаполістычная амаль структура, якая две, я бы назваў: Белтамошсервіс і Бремена Груп. Вось гэтыя людзі, якія па сутнасці кіруюцца з аднаго цэнтру, людзі, якіх працуюць выхадцы з сілавых структураў. Вось яны вельмі добра адаптуюцца да ўсіх сітуацыях менавіта такіх санкцыйных, такіх кантрабандных, такіх вось шэрых. Яны працуюць рука з руку з палкоўнікамі, генераламі, якія узначальваюць і адміністрацыю прэзідэнта, і савет міністраў.
астраву, так что тут нічога іншага няма і не могло бы быць. Тыя людзі, якія працуюць на гэтых схемах, яны будуць зарабляць, тым збольш, ведаеце, это ж правілы рынку. Калі ёсць шмат імпарцёраў, прадаўцоў, гэта одна сітуацыя. Калі іх абмежаваная колькасць і яны паміж сабой дамаўляюцца, трэба чакаць павышэння цэнаў, скарачэння асартыменту, вось, ну і збяднення людзей, таму што магчымасць канкурэнцыі з боку іпэшнікаў таксама будзе значна менш. Зразумела. І я пісаў у загалоўкі пра вот гэтыя беларускія крэветкі. Мы узгадывалі ўжо гэтую сістэму, калі Расія потрапіла пад санкцыі, Беларусь, дакладней, Расія аб'явіла Еўросаюзу свае контрсанкцыі, Беларусь не далучылася і мела магчымасць вот пастаўляць у Расію беларускія крэветкі, міды, там сыр элітны, гэтак далей. Зараз што будзе? Видите, зноў, гэта частка прапаганды России. То, что ты теперь кажешь, там, белорусские креветки альбо белорусские киви. На самой справе весь гэты схематоз замутили, финансовали, организовали российские гандлёвыя буйныя кампании, якія працуюць, безумоўна, под крышамі альбо разам з партнерстве ФСБ і іншымі структурамі. А тое, што они назваліся просто беларускімі, гэта каб просто адвесці увагу ад тых людзей, хто гэта арганізаваў. Сёння будуць, мабыць, я не выключаю, што частка тавараў сёння будзе трапляць у Беларусь, якія там забаронены з Расіі, таму што граніца дзіравая, будуць нейкія там шэрыя там контрабандныя схемы, будзе вось іншыя там продаж будзе ісці, вось. Але зноў гэта тое, што з'яўляецца часткай ўжо не толькі гандлёвай вайны, вось гэтых, а частка інфармацыйнай прапаганды. І калі, напрыклад, трэба будзе Крамлю прыціснуць яшчэ больш Лукашенко, яны скажуць, ну глядзіце, вось, што праз Беларусь там адбываецца. Глядзіце, гэта краіна кантрабандная. Ведаеце, там Путін Байдена папрасіў да сакавіка не чапаць Лукашенко, а што будзе потым? І вось яны ў гэты час назапашваюць на інфармацыі, яны маюць значна, будуць больш агентаў уплыву інфармацыйнага забеспячэння сваіх кампаніяў, і ціск на рэжым, і прежде за ўсё на гэты вось сярэднюю праслойку людзей, якія працуюць у сістэме вертыкальнай улады, будзе значна больше. Яна не будзе ўжо такой, як сёння, там 100% лаяльнай да Лукашенко. Людзі будуць разглядацца з альтэрнатывамі, таму што відавочна, што Лукашенко ў такім рэжыме, які супрацьпаставіў сябе усім нават там фармальна Пуціна, тому што не хацеў бы здацца на яго там схемах, гэта стаць там нейкім там генералам у саюзным парламенце. Вось, так што нас чакае вельмі гарачая вясна, перш за ўсё ўжо пачынаючы недзе там пасля гэтага у двукосці рэферэндуму. А што вы чакаеце ад гэтага рэферэндума ўвогуле, ну калі ён будзе ўсё ж такі? Лукашенко выкарыстоўвае ўсё, тым больш нават дэмакратычныя структуры для таго, каб мабілізаваць людзей. Ён хоча паказаць, што гэта вось людзі, народнае нейкае там мерапрыемства. Таму я думаю, што тут адзінае, што трэба спадзявацца, і адзіны такі вельмі бяспечны адказ людзей, гэта поўны ігнор менавіта ўсіх ініцыятыў улады, таму што яны, акрамя махлярства, шахрайства, нічога больш не паказваюць. Так што спробы удзелу там альбо імітацыі выбараў, альбо там парваць бюлетэн, альбо еще нешта, гэта просто гуляе на руку рэжыму, які хацеў бы легітымізаваць сябе праз гэта вось такая палітычны перформанс. Я лічу, што ён будзе, але калі людзі пакажуць, што яны не ўдзельнічаюць і яўка будзе там 10-15%, нават калі накінуць там 50, гэта відавочна будзе для ўсіх, нават для тых вось 35-40% у шэрай сферы, вось што ну ўсё, гэта тупік. Гэта просто пытанне часу, калі гэты рэжым ўжо пачне есць і сябе і абналюць сябе. Ну вось Ярослаў, можна сказаць, выступіў з адкрытым забралам супраць аб'яднаных усіх штабоў і іх ініцыятыве і стратэгіі дзеяння падчас рэферэндума. Ну што ж, і на гэта... Зміцер, я просто, логіка не патрэбна быць. Так, людзі кажуць, трэба ў нечым удзельнічаць. Відаце, я з 96-го года мы ў нечым удзельнічаем, просто без нейкага пляну, без нейкай стратэгіі,
і без таго, каб падлічыць, а чым гэта скончыцца. Скончылася 20-21 год трагедыя, 10 год трагедыя. І аднулення няма у Беларусі сёння людзей там у такой колькасці, якія б выступілі там вось уявіце себе там рэферэндум гэта будзе у двукосе, а потым што? Ноч пасля рэферэндуму, хто выйдзе, куды выйдзе, з чым выйдзе. Усё гэта просто з'яўляецца часткай сцэнару, якія там вядзе у тупік яшчэ больш дэмакратычныя сілы да яшчэ больш расчаравання. Таму калі вы не можете супрацьпаставіць сілай сіле, тады просто у ігнор, экскамьюнікейт, як кажуць, там не заўважайце, ігнаруйце тое і працуйце адзін сам сабой, вось менавіта ў грамадскай супольцы. Гэта лепшае, што можна в этой сітуацыі прыдумаць, таму што калі мы думаем, што в Беларусі засталося там 100, 200, 300 тысяч актывістаў, якія могуць выйсці на вуліцы, я просто іх не бачу. Калі бачаць штабы, просто тады трэба нейкім чынам гэта прадэманстраваць. Але апошнія, на жаль, акцыі, якія нарабілі, дэманструюць процілеглае стаўленне, процілеглае стан рэчаў. Нечаканую выснову зрабіла наша глядачка пад нікам Тацяна Трафімчук, паслухаўшы ўсе вашыя развагі. Колькі слухаю Ярослава, заўжды ён ухваляе існуючую уладу і Крэмль. Чаму? Калі гэта ухваленне існуючай улады Кремля, то просто прабачце, я з такой логікай просто нават не ведаю, што рабіць. Гэта адсутнасць логікі, здаровага глузду. І калі мы бачым, чуем прадстаўнікоў улады, якія заклікаюць усіх прыйсці на рэферэндум, і з такой же вось пазіцыяй выступае там штабы альбо палітыкі, ведаеце, я скромны аналітык, эксперт, мяркую так, што бачу, для мяне вельмі важна факты, логіка, нейкі досвед, які ёсць, і калі мне нехта патлумачыць, як гэта можа працаваць, ведаеце, колькі я бачыў палітыкаў, якія завяралі мяне, вось ты нічога не разумееш, вось мы прыйдзем на плошчу і ўсё будзе, вось мы зробім гэта і ўсё будзе, вось мы там прыйдзем 100, 200 тысяч, 300 тысяч людзей выйшла на плошадь і ўсё будзе. І нічога, таму што калі паслухалі Андрэя Николаевича Ларионова, які казаў з навуковага пункту гледжання, што ў гісторыі не было такога выпадку, калі сильный рэжым, які выкарыстоўвае сілы супраць дэманстрантаў, а дэманстранты, якія ходзяць только са стужкамі і балёнчыкамі, перамогі, вось такая рэвалюцыя ніколі ў гісторыі чалавецтва не мела. Чаму гэта магло закончыцца поспехам у Беларусі? Таму трэба рабіць ставку не на закидоны, не на пропаганду, не на wishful thinking, а на факты, на навуку. І тады поспех прыйдзе хутчэй. Все ж таки, калі подводзіць вынік, што санкцыі, што контрсанкцыі, па вашых словах, не вядуць да мэтаў, якіх там цімараў не ажыццяўляюць беларусаў, не судзейнічаюць іх ажыццяўленню, калі дзякуючым гэтым што санкцыям, што контрсанкцыям рэжымы блізкія да яго кампаніі, удзельнікі, як вы кажаце, ЗАО Беларусь толькі багацеюць, то што рабіць? Вот ваше бачанне. Моя інавацыйная прапанова застаецца нязменнай. В этой ситуации, калі мы возьмем, проанализуем стан России ў Европе, стан Европы, стан Злучаных Штатов, ўсё тое, што мае значэнне, і калі вы не можете кантраляваць альбо забітае, загнанае ў гетта грамадскую супольнасць Беларусі, адзіным рэалістычным, больш нечаканым для Лукашенко сцэнаром з'яўляецца, і гэта тое, што зноў пачнуць казаць, што Романчук выступае на баку не ведаю каго, адмена ўсіх санкцыяў, але тут яшчэ патрэбны іншы крок у адным флаконе, каб не было аніводнага заходняга дыпламата ў Беларусі, каб не было аніводнай міжнароднай арганізацыі ў Беларусі, ніякіх кантактаў з афіцыйна Мінскам і толькі інтэнсіўныя кантакты з беларусамі, з грамадскай супольнасцю, з незалежнымі СМІ і падтрымка іх. Вось такі рэжым
гэта лепшае, што можна сёння зрабіць, таму што гэта павялічвае шансы нашы з вами на тое, каб дастгрукацца да тых 35-40% людей, якія не ведаюць ні за Лукашенко, ні за апозіцыю, але з такім стаўленнем, з павелічэння наших колькасці людзей, якія выступаюць за дэмакратыю, за вольную Беларусь, за незалежную Беларусь, это пашырыцца, потому что мы не можем сёння прадугледзець ситуацию, калі там 500 000 людей в эміграцыі в Беларусі вернуцца ў Украіне. Але мы можем рабіць так, каб гэтым 35-40% беларусам, якія ў Украіне, маглі стаць на наш бок. І менавіта адсутнасць санкцый такі рэжым гэтаму будзе спрыяць. Дзякуй вялікі. Ярослав Романчук, Зміцер Лукашук. Слухайте і глядзіце нас.